вельмі просты адказ цяпер на гэтым этапе можна знайсці грошы, таму што гэта супер скарумпаваны. В сэнсе, так як я ўзгадаў, што афіцыйна паліцыя зарабляла каля $50. Рэшта гэта грошы, якія атрымлівалі з нелегальных чекпоінтаў, з шматлікіх хабараў. То бок паліцыя на ўсіх узроўнях была заангажавана ў нелегальную працу. І я думаю, што такіх людзей лягчэй за ўсё перакупіць, бо там не трэба доўга хадзіць і шукаць нейкага рашэння. Папросту дай ім грошай, калі ім дастаткова $300, каб пражыць месяц, то я думаю, калі ім даць крыху больш, то іх можна проста перакупіць. Арыфметыка. І Трамп ёсць вельмі добрым бізнэсоўцам, і мы можам мець розныя думкі пра яго палітыку, але тое, што вось перакупіць кагосьці, хто яму выгодны, і для мяне гэта абсалютна відавочна, што спрацавалі грошы.